На працягу некалькіх гадоў доўжыцца канфлікт жыхароў аграгарадка Рубель Столінскага района з камунальнікамі. Камень сутыкнення – вываз смецця. І калі першыя адмаўляюцца плаціць за гэтыя паслугі па той прычыне, што іх не задавальняе якасць абслугоўвання камунальнікаў, то апошнія ў сваю чаргу ўжо прымяняюць да жыхароў Рубля прымусовыя меры па аплаце. У смеццевым канфлікце разбіраліся нашыя карэспандэнты. 7 гадоў таму камунальныя службы района пачалі пераводзіць абслугоўванне жыхароў аграгарадка Рубель на цэнтралізаваны вываз смецця спецмашынай. З умовамі паслугі тады пагадзіліся толькі крыху больш за 30% насельніцтва. Былі складзены дамовы, аднак аплачваць вываз смецця рубельцы не спяшаліся. Тогда они сказали, с дома будем брать 5000. Ну и каждую пятницу говорили, ну не каждую, через пятницу будет машина. Но так как машины не было, мы перестали оплачивать этот договор. Прычынай адмовы ад паслуг з'яўляецца яшчэ і той факт, што 68% жыхароў аграгарадка і дагэтуль не заключылі дамоў і вывозяць смецце на полигон самастойна, причем бесплатно. Основная причина, я думаю, из-за того, что людей обижает, что один платит, второй не платит. Вот только так. Скардзяцца рубельцы і на незразумелые, по их словах, рахунки на оплату паслуг. Я оплатил в апреле месяце мусор, в мае мне приходит 322 тысячи. За что, я не знаю. Да таго ж, гоголевскія мёртвыя душы маюць месца і ў гэтым смеццевым канфлікце. Дом сгорел вместе с ним в 2012 году. Это везде такая. Его нет, этот человек. Покойнику штраф. А ему идут бумаги. Его надо снять, оттуда вызывать, наверное, это. Чаму на адрас чалавека, які ўжо 3 гады таму адышоў у іншы свет, прыходзіць квітанцыі па запазычанасці, камунальнікі тлумачаць проста. Сельсавет не прадастаўляў звестак для таго, каб своечасова сачыць за колькасцю абанентаў. У сельвыканкаме кажуць зваротнае. Каждый год служба ЖКХ дает запрос сельского совета, и мы с компьютера свою базу выгружаем и передаем это. Но это с базой надо работать. А пакуль розныя бакі канфліктуюць, запазычнасць па аплаце расце, нібыта снежны ком. І змагацца з гэтым работнікі камунальных службаў намераны рашуча. Частка даўжнікоў ужо атрымалі паведамленне аб судовых разбіральніцтвах. Астатніх, па словах коммунальников, гэтая процедура яшчэ чакае. Эта услуга, она является основной услугой и оказывается в обязательном порядке. А как вы прокомментируете тот факт, если вот эти 68% просто откажутся от заключения договоров? Ваши действия вот дальше? Понуждение на суд. Мы будем в судебном порядке их заставлять заключать эти договора. Аднак мясцовыя жыхары сцвярджаюць, што яны не супраць карыстацца паслугамі па вывазе смецця, але ж толькі пры умовах якаснага абслугоўвання і пры поўным ахопе насельніцтва. Камунальнікі ў сваю чаргу цяпер ужо абяцаюць зрабіць усё неабходнае, каб вырашыць гэты смеццевы канфлікт. Есть вопросы здесь по заключению договора. Я думаю, что будем дальше с ними работать, и процесс пойдет. Может, правильно начислили, может, неправильно начислили. Это уже будет решаться нас руководством, начальником отдела. Единственное, что я сейчас смотрю по разговору с людьми, да, надо немножко упорядочить сбор мусора с самой техникой нашей. Я думаю, что мы решим проблему в этой деревне. Мария Кобец, Людмила Салзина, Александр Дьяченко, областные новины, Столинский район.